Наш дядька, милы наш Антоній, у дзіцячым часта быў палоне. Вось так гуртом яго абсядуць і час работы яго крадуць. Насі котла, кажы ім казкі, ідзі на поплав з імі ў краскі. Давай адказы на пытанні, тлумач ты ім усё да звання. Адкуль, з чаго, дзе што бярэцца? Вось гэта, тое як завецца. І чаму так, чаму не гэтак? Прыхілен дзядзька быў да дзетак. Ён быў настаўнікам, суддзёю, калі бывала між сабою паспора дзеткі ці паб'юцца. Ды да каго тады звярнуцца, як не да дзядзькі да Антося? Ох, слаўна з дзядзькам ім жылося. Яшчэ заметьце, што з малымі ён размаўляў як са старымі, і з імі радзіўся, спрачаўся, як роўны з роўнымі трымаўся. Калі ж хто часам з ім не зладзіць, то дзядзька толькі вус пагладзіць, але не скажа ён нічога, бо ведаў, чым даняць малога. Гаворыць з тым, з кім дзядзька ў згодзе. Калі такія, то годзе. І дзядзька змоўкне, пачакае, кісет дастане і закурыць, і вочы чутачку прыжмурыць. Як бы і ў памяці не мае таго, што з хлопцам пасварыўся. А як авёс наш урадзіўся. Схадзіць бы ў Ліпава пабачыць. Ужо знаю, дзеці, што то значыць гаворка дзядзькава такая. Куды ён вуды закідае? У Ліпава пайсці з ім, Божа! І хто стаяць прад гэтым зможа? Ды гэта ж свята, ягамосці, набок тут норавы і злосці. І мяккім робіцца паганы, хоць ты яго кладзі да раны. Адно вазьмі яго з сабою, усюды пойдзе за табою, і ўсё забудзе, ўсё даруе, на дзядзьку больш не засярдуе. А чым жа Ліпава так міла? Чым так дзяцей яно маніла? І што за Ліпава такое? А гэта поле маладое, сярод лясоў, як скінуць вокам. На тым абшары на шырокім раскошна нівы красавалі, а ў іх мільёны красак ззялі, як бы на небе тыя зоркі. Лужкі, дарожкі і пагоркі, і кубкі хвоек маладыя, дзе матылёчкі залатыя на сонцы крыльцамі блішчалі, жучкі і конікі трашчалі, і ўстроены звон свой зык злівалі. Былі там пасекі. Штогоду тут сотні бліжшага народу дзялянкі лесу карчавалі, і на трацяк іх засявалі. Капу да скарбу, дзве дадому. Як тут вытрываць малому? Таму, хто з дзядзькам пасварыўся. Як бачыш, з дзядзькам ён гадзіўся. А пойдзеш у Ліпава лясамі, напэўна, стрэнешся з ласямі, і зайцаў гледзіш, і вавёрку, і норы воўчыя на ўзгорку. Всякіх дзіў там ёсць багата. А дзядзька ўсё табе пакажа, цікавасць тваю ўсю развяжа. О, дзядзька спосабаў меў многа даняць праціўніка малога. Пайсці ў грыбы, ці ў тую ж рыбу, або паехаць у сялібу, ці ў млын малоць на хлеб з бажынку. Всё гэта квапіла хлапчынку. Цягнула крэпенька, бывала, і як рукою злосць знімала. І дзядзька майстар быў на штукі, і быў механік на ўсе рукі.
і дудку скруціць вам, і стрэлку, і нарысуе нават елку, такую выштукуе цацку, а ў свержань пойдзе купіць пляцку. Дык і не дзіва, што любілі, што на руках яго насілі. А жывучы каля зямлянкі, паміж лясоў сярод палянкі, яшчэ крапчэй яны здружылись, адзін к другім цясней хілілись. А ну, давай, брат, паспрабуем, хоць на цікавасць пакаштуем, які тут сок на новым месцы. Мо з хлебам можна яго есці? А дядзечка мой залаценькі, пастаў нам соку, дарагенькі. Возьми мяне з сабою. Тут каля дзядзькі чарадою, як чэрві дзеці мітусяцца. А дзядзька моўчкі стаў збірацца. Дастаў сякерку і свярдзёлак, пад паху сунуў ён на полак, на латакі і на падстаўкі, ды вынуў 2 гаршкі з-пад лаўкі. Ну, хто са мною ідзе? Пытае. Я, і я, крычыць малая ў канцы дзяўчынка Міхаліна. Ідуць у лес, крычаць, гукаюць, як вучні, вырваўшыся з школы. І ўсе давольны і вясёлы, а дзядзька ўперадзе тралюе і галаву ўгару скідае, бярозу добрую шукае. Салодкім сокам, баравую. Дзе б бобам кропелькі сачылись. Знайшлі бярэзіну, спынілись. Залысіў дзядзька дрэва злёгку, сякерка востра, кара крохка. Зрабіў заруб, латак прыправіў, а пад латак гаршчок паставіў. І соку кропелькі, як слёзы, як град пасыпалі з бярозы. Аж шкода нейк было дзярвякі. Здавались ранай тыя знакі, адкуль паліўся сок халодны і пакідаў свой комель родны. Я помню дзень той, вечарэла, зайшло ўжо сонейка, цямнела, агоньчык дзеці раскладалі, паленцы, трэсачкі збіралі, і дзядзька тут жа, распрануўшись, сядзеў на кукішках, сагнуўшись. Прад ім стаяў гаршчок і міска, і кошык з бульбай. Тут жа блізка відзёны збан быў паліваны, да палавіны ў дол капаны, кружочкам шчыльненька накрыты. Алеська, скокні, брат, возьми ты ў хатцы тарачку на печы. Ну, варушыся ж ты, старэчы! Наўкол пляменнікі сядзелі, на дзядзьку пільна ўсе глядзелі. Як ён, рукавы закасаўшы, па тарцы шоргаў, шапку зняўшы. І кожны лёгка б дагадаўся, што тут сакрэт якісь хаваўся. Памеркаваўшы, як цікава была для хлопцаў гэта справа, і як іх дзядзька завіхаўся. А хто б яшчэ мог болей цяміць, таму б адразу прыйшло ў памяць, што дзядзька бульбу драў на клёцкі, каб згатаваць не па-жаноцку. Бо што жанкі? Раз што панята, 0 слова нашага ім брата. Як іх на розум тут не ставяць, яны ж сваё ўсё права правяць і робяць так, як і рабілі, калі пяшком пад стол хадзілі. Але вось ён пакажа носа, стварэнне вы доўгавалоса. Калі ён тут пагаспадарыць і сам ды з сокам клёцкі зварыць. Вось будзе штука вам, дык штука, на тое ж спроба і навука. А сок быў свежы,
такі хвацкі, такі салодкі, забіяцкі. Ён быў галоўнаю віною таго, што позняю парою сядзелі дзеці чарадою і з дзядзькі вочак не спушчалі, і стравы важнае чакалі. «Эх!» – цмокнуў дзядзька. «Наямося!» Зірнулі хлопцы на Антося, і сліну ўсе яны глынулі. Паветра носам зацягнулі. Глядзелі хлопцы як на дзіва, як дзядзька цеста замяшаўшы, качаў галушкі, міску ўзяўшы. А чыгунок бы пан пузаты, кіпіць, пыхціць, шуміць заўзята. Бо не з вадою ён, а з сокам. Ідзе тут справа ненарокам. Дзяржыся, браце! І чуць толькі ўзнялося булбатача колькі, дык дзядзька зараз стаў па крышку ў чыгунчык клёцкі кідаць з лыжкі. Укіне лыжку, памяшае ды зноў другую набірае. А хлопцы нават паўставалі, в чыгунчык вочы паўстаўлялі, глядзяць, не моргнуць яны вокам. Эх, мусіць смачны клёцкі з сокам. «Ну, дзядзька, можа і гатовы», – не сцерпеў Костусь, мовіў слова. «Які ты, хлопча, нецярпячка! Няхай цябе затопча качка», – гаворыць дзядзька на хлапчынку. «Няхай паварацца часінку, каб сокам добра праняліся. Тады, брат, эх, адно дзяржыся!» І дзядзька цмокнуў выразліва, і хлопцы зноў ждуць цярпяліва, а дзядзька стоячы паволі памешваў клёцкі. «Ну, даволі», – сказаў Антось, і ўсе ўздыхнулі, як бы гару з плячэй сапхнулі, і бліжэй к дзядзьку падступіліся. «Глядзі, мы ўжо пераварылись», – Алесь зазначыў палахліва. «Ну, – Костусь кажа, – ото дзіва». «Не бойся, дзядзька лепей знае». І стаў на клёцку дзядзька дзьмухаць, пакаштаваць, каб было можна, і ў рот падносіць асцярожна. Замерлі хлопцы, ані зыку. Мінута важна і вяліка. Глядзяць на дзядзьку і чакаюць, і дзядзьку поглядам пытаюць: «Ну як? Ці смачны, ці салодкі?» У зубы клёцку быў ляшчоткі, заціснуў дзядзька і губамі варушыць борзда, як часамі трусок ці зайчык над капустай, каб лепш дазнацца смаку густу. Падсмакаў дзядзька і ўсміхнуўся. Зірнуў на хлопцаў, адвярнуўся і тут, нічога не сказаўшы, як плюне дзядзька, пажаваўшы, трах у чыгунчык ён нагою. І так абцёрся ён рукою, што губы і нос чырвоны сталі, і нават вусы затрашчалі. А хлопцы проста збілі з тропу, і ў нейкім страсе і ў захопу на дзядзьку кухара глядзелі, як бы яны аслупянелі. Быў смешны дзядзька той часінай з пустою лыжкаю, з тычынай, якою трэскі ён варочаў. А тут Алесь як зарагоча, за ім адзін, другі паехаў. Такіх было тут жартаў, смехаў, што ўсіх трасло і калаціла,
і дядьку смехом захватило. Ну, дядька, як на смак? Признайся. Паскудство, брат, і не питайся.